Добрый вечер. Я Микола Крывальцевич, далей кандыдат гістарычных навук, вядучы навуковы супрацоўнік Інстытута гісторыі, аддзел археалогіі першабытнага грамадства, археолог. Археалогія – это навука, якая вывучае жыццё людзей праз разуменне і вычытванне іх слядоў і рэштак, якія засталіся ад старажытнага жыцця і дзейнасці людзей. У археалогіі, як і ва ўсіх навуках, ёсць мноства спецыялізацый, таму што само жыццё старажытнае вельмі багатае, і таму займаюцца археолагі з пэўным накірункам і спецыялізацыяй. Моя спецыялізацыя, то есть мой накірунак асноўны, это археалогія позняга неаліта, эпохі бронзы і галоўным чынам паўднёвай Беларусі. Не, я не нарадзіўся археолагам, таму што вельмі часта это байкі, якія ёсць у многіх людзей, якія хочуць сабе стварыць некую легенду, як яны каго-то ўбачылі, як яны што-то зразумелі, то есть яны нарадзіліся як бы археолагамі. Я не ведаў, што такое археалогія да першага курса гістарычнага факультэта. І, можа б, не даведаўся і далей, што такое археалогія, калі б не трапіў да Владзіміра Фёдоровича Ісаенкі на раскопкі Пінскі раён, менавіта на заходняе Палессе. З гэтага і пачалася мая археалогія. Археолог ўсё жыццё вучыцца, асабліва у нашай археалогіі, таму што у нас практычна не гатуюць прафесійных археолагаў. У нас гатуюць гісторыкаў са спецыялізацыяй пэўнай, той, хто захоча, это ў лепшым выпадку, на археалогію. Археолог, асабліва сучасны археолог, павінен валодаць велізарным аб'ёмам інфармацыі і ведаў у многіх галінах і многіх накірунках навукі. Вы самі бачыце, што прыходзіцца працаваць і як біолагу, як хіміку, як фізіку, прыходзіцца працаваць як геолагу, рэстаўратару, як фатографу і гэтак далей, і гэтак далей. Усё гэта трэба рыхтаваць, это спецыфіка нашай навукі. Таму вучыцца археалогіі нам прыходзіцца, да і як у любой навуцы, любому спецыялісту, прыходзіцца ўсё жыццё, інакш ён проста не будзе класным спецыялістам. Тым спецыялістам, якога будуць шанаваць і які будзе сапраўдным спецыялістам, асабліва навукоўцам спецыялістам. Я для того, што падсталі, кажу, прыйшоў і знайшоў, А на самой справе такое пытанне можна задаваць любому чалавеку, які займаецца любой справай, скажем, доктару, Як ты разумееш, што чалавек хворы там на сэрцы, Як ты разумееш, як яго лячыць і ўсё астатняе. Тое самае навуцы археалогіі. Тут трэба досвед адпаведны і асэнсаванне, чым ён становіцца спецыялістам, што ён асэнсоўвае ўсё тое, што зрабілі людзі да яго, а ён далей працягвае рабіць тое, што ён павінен рабіць, вышэй крочыць ад таго, што зроблена. І таму, накапіўшы это і сабраўшы ўвесь вопыт і ўсе веды, ты карыстаючыся тым і карыстаючыся сваімі ведамі, якія ты набыў у нейкім накірунку і галіне, і карыстаючыся сваёй інтуіцыяй, таму што яна тоже вырастае з прафесійных навыкаў, я і нахожу, І яшчэ вельмі важна, калі ты займаешься эпохай, увайсці ў эту эпоху, увайсці ў жыццё людзей, зразумець эту эпоху, тады ты будзеш проста адчуваць, дзе яны маглі пасяліцца, дзе яны маглі зрабіць пахаванне, а калі пахаванне, дзе яны маглі паставіць гаршчок, дзе яны маглі пакласці, дзе яны павінны былі пакласці, па рытуалу, па традыцыі. То есть, калі адкрываецца цёмная пляма магілы, зарыентавана так-то і так-то,
Калі ты разумееш, што это, скажем, пахаванне сярэднепроўскай культуры, спачатку гаршчок з'яўляецца, так? Это ты ведаеш. Ён будзе стаяць каля галавы ці каля ног. Вот тут будзе сякера збоку перад тварам ляжаць, так? Тут будзе, перад груддзю будуць ляжаць наканечнікі стрэл, так і так далей. І ты ўжо ведаеш, дзе ты будзеш капаць і як ты будзеш працаваць з гэтым пахаваннем. Так і з паселішчамі, так. Не надо пачынаць з самай горкі, дзе ўверсе, так, там звычайна шмат людзей спыняецца, там пашкоджана. Трэба ісці к краю, шукаць край, дзе-то там, дзе цалей, вот, засталіся пласты і так далее. То есть это прыходзіць уже з опытом. Напэўна, такога не было, так, таму што перш чым капаць робяцца проста разведкі, так. На палесе разведкі прасцей можна рабіць, чым дзе, таму што пясчаныя глебы, там абавязкова ёсць нейкія разбурэнні, так. І калі ты знаходзіш фрагмент керамікі ці там што-то іншае, так, ты ўжо прыблізна арыентуешся. І плюс яшчэ на палесе заўсёды, калі это высокія месцы, сухія пясчаны, там абавязкова што-то будзе, так. Нашай археалогіі найчасцей самому археолагу прыходзіцца засыпаць вот шурфы і раскопы, так. Таму што асабліва у апошнія вот гады і часы валанцёры і студэнты сталі хітрэй, так. Яны разумеюць, што ім прыйдзецца засыпаць раскоп, так. І дзе-небудзь апошні тыдзень, за дні 3-4 да заканчэння раскопак, яны робяць усё, каб паехаць дадому ці ўцякчы, вот і не засыпаць раскоп, так. Ну, в залежнасці, якія раскопкі, так, это можа быць некалькі месяцаў, это можа быць некалькі дзён, вот, гэта могуць быць некалькі гадзін. Быць на раскопках, это значыць, вот, заглыбіцца ў гэты час, гэта шмат пабытовых праблем, так, у нашай археалогіі, так. Гэта глядзець на неба, якое будзе надвор'е, гэта шукаць, што паесці, так, гэта шукаць, дзе памыцца, гэта думаць, калі пачынуць разбягацца твае работнікі, так, таму што эта праца вельмі цяжкая, так. І калі напружаная праца і патрабуеш вельмі шмат, нават абсалютна цікавы матэрыял можа не ўтрымліваць людзей на раскопе. Калі это археолагі прафесіяналы, яны разумеюць, што любы раскоп, любая праца археалагічная, яна прыносіць вынікі, так. Калі гэта аматары, валанцёры, студэнты, якія выпадкова трапілі на раскопкі, там, ці школьнікі, напрыклад, то у іх ёсць нейкі вобраз таго, што яны павінны адкрыць. Калі на это не находзяць, значыць, это не археалогія, так. Значыць, тут пуста, тут нічога няма, так. Нават калі ідзе цудоўнейшы матэрыял. Значыць, пастаянна прыходзіцца атрымаць людзей у зацікаўленым такім напружанні, так. То есть іх надо стымуляваць да такой ступені, чтоб яны былі гатовыя увесь час працаваць, так. То есть это тоже вот адзін з элементаў псіхалагічнай падрыхтоўкі самога спецыяліста-археолага. Ну, напэўна, это ў любых працах, так. Я вот супраць тэрміна індывідуальныя находкі, так, якія вельмі нас часта прысутнічаюць, асабліва ў музейнай практыцы, так. Для мяне няма індывідуальных находак. В прынцыпе, любая находка гэта тое, што дае інфармацыю, так. Калі яна цяпер не дае інфармацыю, то яна потым дасць эту інфармацыю, так. Калі яна не ў гэтым кантэксце, то яна ў другім кантэксце праявіць сябе. Нават калі это масава, это тысячы находак, это індывідуальна, таму што яны ствараюць эту масавасць. Інакш тады цяжка зразумець
яким было жыццё, так? Я супраць таго, чтоб што-то выкідвалася на раскопе. Я практычна ўсё бяру. Практычна весь матэрыял з усіх эпох ён бярэцца ў калекцыю. І з ім праца вядзецца. Можа, не мной, так хто-то другі будзе працаваць. Таму я супраць таго, вот это пытанне, што тут вы самае арыгінальнае знаходзілі. Ёсць знаходкі, пра якія я гатоў пастаянна гаварыць і расказваць, так? Як, напрыклад, малюнак на фрагменце касцянога выраба, яго захавалася такі фрагмент чалавека, выгравіравана чалавека, які скача, так? Там ёсць сюжэт яшчэ працягваецца, толькі ён абламаны, так? Это малюнак, самае позняе, где-то третьим тысячолетием можа датавацца, адзін з такіх самых старажытных малюнкаў у нас на Беларусі. Варта, таму што я гэтым жыву, так, дзякуючы гэтаму я жыву. Не ў сэнсе там матэрыяльным жыву, а я жыву як чалавек. Тое, што яно прысутнічае пастаянна ў мяне ў галаве, так, варыянты тлумачэнняў, так, варыянты таго, як капаць, варыянты таго, як шукаць, так, як шукаць людзей і так далей. Вот это жыццё маё.